Добрый дзень! Беларускі дзяржаўны музей народнай архітэктуры і побыту анансуе адкрыццё новай экспазіцыі традыцыйныя беларускія куфры. Экспазіцыя стала вынікам вялікай работы збіральніцкай, рэстаўрацыйнай, экспазіцыйнай і прэзентуе вялікую частку калекцыі куфраў, сабраных музеем цягам амаль 45 год існавання. Увогуле куфар, як прадмет інтэр'еру, вядомы з сярэднявечча, вось у попыце беларусаў першапачаткова як атрыбут менавіта пануючага саслоўя, шляхецкага. Узгадкі пра куфры сустракаюцца ў інвентарах шляхецкіх сядзіб, вялікія такія скрыні, акаваныя, вось пранікненне іх у беларускі побыт, у шляхетны побыт, безумоўна, звязаны з еўрапейскай культурай, з еўрапейскай традыцыяй. Сама нават этымалогія слова куфар, так, яна мае індаеўрапейскія карані. Дзесьці да сярэдзіны 19 стагоддзя куфар быў з'явай такой выключна гарадской, месцячковай. Майстры таксама былі гарадскія. Першыя куфры, вядомыя нам у побытах месцячкоўцаў, яны былі звычайна манахромнымі, з невялікім роспісам, магчыма, але асноўнай мастацкай адметнасцю гэтых куфраў былі непасрэдна металічныя дэталі, то бок мастацкі аформленая акоўка. Сярод цэнтра вытворчасці такіх куфраў можна назваць Давыд-гарадок, мястэчка Столінскага раёна. Вось для іх былі характэрны такая распалоска металічных дэталяў, рабіўся акцэнт менавіта на каваніне. Матывы гэтых давыд-гарадоцкіх куфраў сустракаюцца таксама ў куфрах з мястэчку Семежава Капыльскага раёна, вось які мы зараз вам першым і пакажам. Куфар з мястэчка Семежава Капыльскага раёна увасабляе ў сабе яшчэ тыя традыцыі старадаўніх давыд-гарадоцкіх куфраў. Менавіта мастацкае афармленне каваніны. Яно праглядаецца, тут бачыце, у дэкаратыўным афармленнем трохвугольнікамі і ромбамі вуглоў, у металічных прамых палосах, не толькі на пярэднім фасадзе куфра, так скажем, але і на плоскім веку. Вось таксама традыцыя давыд-гарадоцкіх куфраў праглядаецца ў гэтай невялічкай спадніцы, то бок пярэдняй дошцы, якая крышку прыкрывае калёсы куфра. Вось увогуле металічнае аздабленне куфраў, яно было даволі багатым, але паступова дзесьці ў канцы 19 стагоддзя крыху спрошчваецца, перш за ўсё дзякуючы замене жалеза на бляшчаныя дэталі, што, ў прынцыпе, зрабіла работу больш таннай, так як не патрабавала выкарыстання ў сталярнай працы яшчэ і работы майстэрства каваля. Вось, ну, так ці інакш, вось гэтыя куфры з дэкаратыўнай акоўкай да сярэдзіны 19 стагоддзя былі такім даволі дарагім атрыбутам, безумоўна, як я ўжо казаў, прэрагатывай менавіта месцячковага асяроддзя, гарадскога. Але дзесьці ў другой палове 19 стагоддзя з адменай прыгоннага права, з пэўнай мабільнасцю насельніцтва, з пачаткам маёмаснай такой дыферэнцыяцыі сярод сялянства, тыя ці іншыя сяляне ўжо маглі пачынаць сабе дазволіць пэўныя рэчы гарадскога вырабу, для інтэр'ераў, маглі ці самі засвойваць нейкія саматужныя промыслы. Вось так ці інакш куфар пачынаў паступова пракладаць сабе дарогу ў сялянскі побыт. Развіццё промыслу, пашырэнне кола спажыўцоў тавараў і непазбежная канкурэнцыя паміж рамеснікамі вымушала іх шукаць новыя спосабы дэкаравання куфраў. Аднім з такіх спосабаў стала цацкаванне. Яно адпавядала, безумоўна, народнаму густу, было звязана з традыцыяй набіваных тканін і уяўляла сабой нанясенне на паверхню куфра, ужо афарбаваную, вось такіх штампаў у выглядзе кветак, разетак, зорак ці нейкіх проста кружочкаў пры дапамозе штампа, выразанага з бульбы або рэпіны. Яшчэ адной традыцыяй
аднім з варыянтаў афармлення дэкараванага куфраў з'яўляецца фляндроўка. Яна ўжо больш набліжана, скажем так, да імкнення майстра зрабіць куфар падобным да дарагой мэблі, то бок падкрэсліць яе нейкія натуральныя адметнасці. Фляндроўка рабілася пры дапамозе скуранога грабеньчыка. Першапачаткова паверхня куфра афарбоўвалася больш светлай фарбай, ці не афарбоўвалася ўвогуле, толькі быў грунт. Наверх наносілася фарба больш цёмная, скажем, карычневая, так, і перад тым, як яна высохла, вось гэтым грабеньчыкам наносіўся узор. Пасля яна застывала, атрымаўся вось такі цікавы малюнак. Увогуле, майстры-куфэрнікі выраблялі, зразумела, для шырокага кола насельніцтва гэтыя куфры. Сярод цэнтраў іх вырабу ў канцы 19-го, пачатку 20-го стагоддзя можна назваць такія гарады, як Вільня, Відзы, Свір, Свянцяны, Іўе. Адтуль куфры, зробленыя майстрамі, паступалі на кірмашы, у Паставы, у Глыбокае, у Ваўкавыску, Смаргонь, многія заходнебеларускія гарады, і адтуль ужо накіроўваліся па сялянскіх хатах на калёсах, давольных набыткам мясцовых жыхароў. Сярод куфраў, дэкараваных паліхромнымі роспісамі, выдзяляюцца вырабы майстроў заходняга Палесся. Увогуле, для гэтага краю куфар быў даволі позняй з'явай. Прыкладна 1920-е гады. То бок тады ўжо, калі у народным побыце заняла сваё месца прамысловая мэбля. Куфар толькі пачынаў з'яўляцца. У вёскі Агова, прынамсі, адкуль пайшла гэтая так называемая агоўская традыцыя куфраў, ці агоўскія куфры Івановскага раёна, куфры упрыгожвалі вось так, то бок рознымі кветкамі, ружамі ці лугавымі кветкамі, галінкамі, лісцем і гэтак далей. Гэта традыцыя, безумоўна, звязана увогуле з густам таго насельніцтва таго краю, з іх разнакаляровай вышыўкай, так, ткацтвам і так далей. Такая больш сціплая фляндроўка ці цацкаванне, скажем так, не знайшлі водгука, так, у душы мясцовага насельніцтва. Тым не менш, прафесіяналізм майстраў, у чым ён праяўляўся? Не толькі у разнастайнасці гэтых матываў, так? Разнастайнасці і варыятыўнасці тых самых кветак ці галінак, але яшчэ і ў выкарыстанні рабочай прасторы. Звярніце ўвагу. То бок тут мае месца чляненне фасадаў, рабочая паверхня вертыкальная, гарызантальная, што, няхай ускосна, але ўсё ж такі звязвае традыцыю вырабу куфраў з пэўнымі асаблівасцямі класічнай архітэктуры. Сярод куфраў, так скажем, не аўтахтоннай вытворчасці, а імпартаваных на тэрыторыі Беларусі, можна адзначыць куфры вырабу уральскага, з гораду Неўянску, дзе, дзякуючы існаванню з 18 стагоддзя завода металургічнага, было сваё жалеза, якое выкарыстоўвалася для афармлення куфра, для вырабу ручак, для вырабу замкоў. Для таксама афармлення магла выкарыстоўвацца больш дарагая англійская бляха і таму падобнае. Для гэтых неўянскіх куфраў была характэрна асаблівасць афармлення, так называемы марозец, марожаны метал, дзе на металічны ліст, пакрыты волавам, раскалёны металічны ліст, раскалёнае волава, лілася вада, і ствараўся пэўны узор, нагадваючы узор мароза на шкле зімой. Ёсць меркаванне, што з'яўленне такіх куфраў на тэрыторыі Беларусі звязана з культурай старавераў, якіх у Неўянску было шмат, тым ліку якасці працаўнікоў на металургічным заводзе і ў ваколіцах. Некалькі словаў аб матэрыялах, якія выкарыстоўваліся для вырабу і дэкаратыўнага афармлення куфра. Для гэтага, канешне, перш за ўсё выкарыстоўваліся дошкі. Сасновыя, добра высушаныя дошкі, гамляваныя. Калі яны мелі нейкія дэфекты, скажем, трэшчыны з-за ўсушкі ці выпаўшыя сучкі, ці вышчарбленыя, іх зараблівалі нічым іншым, як шкляной замазкай. У тыя часы гэта была мел замешана па косці, на аліфе. Паверхню перад фарбаваннем куфра апрацоўвалі, грунтавалі, для гэтага выкарыстоўвалі раствор водны сталярнага клею.
Вось, саму фарбу рабілі на аснове зноў жа таго ж пакосту, той жа аліфы, так, разводзячы пігменты, мінеральныя парашковыя пігменты, то бок атрымоўваючы масляную фарбу такім чынам. Сярод атрыбутаў дэкаратыўнага афармлення, як я ўжо казаў, рабіліся таксама з падручных прадметаў, гэта грабеньчыкі скураныя, вось там рэшткі, скажем, нейкай скуранай вытворчасці, так, там шорніцтва, так, ці кравецтва. Вось дапамогай іх рабілі фляндроўку і штампы, так, для цаскавання, штампы з бульбы ці рэпы выразалі, фарбавалі, так, ці макалі ў фарбу, вось, і пакрывалі паверхню куфра ўжо па задуманым нейкім прынцыпе, па задуманаму узору. Такія простыя рэчы. І з такіх простых рэчаў рабілася такая прыгажосць. Шаноўныя гледачы, дзякую за ўвагу. Запрашаю вас на ўрачыстае адкрыццё нашай новай экспазіцыі 5 чэрвеня о 14 гадзіне. Прыходзьце і атрымайце асалоду ад назірання, ад азнаямлення з гэтымі цудоўнымі прадметамі. Ігор Іваноў, навукова-экспазіцыйны аддзел.